ёсць дастаткова жорсткая аўтарытарная ўлада, якая не мае пачуцця гумару, паставілася на пэўны пантэон. Той, хто ўвогуле піша пра нешта, што закранае інтарэсы ўлады, ён павінен быць падрыхтаваны да таго, што ў яго будуць праблемы. Ну, калі ты падрыхтаваны, то што ж, можна пісаць і па версіі хард. Чалавек выхаваны, таму ён ўвогуле нікаго не абражае, нават прэзідэнт таксама не абражаў. Ён яго крытыкаваў, ён гэта ўжо сам казаў у каментарах. Крытыка была, можа, часам жорсткая крытыка, але гэта не абраза і не паклёп у ніякім выпадку. Андрэй кажа, не слухае аптымістаў, чакае 4 гады. Я як бы аддаваў сабе ўлік, можа такое здарыцца, што мяне пасадзяць у турму. Гэта пэўнае выпрабаванне для чалавека, выпрабаванне цвёрдасці яго поглядаў, калі мы размаўляем пра палітычных зняволеных, альбо выпрабаванне цвёрдасці характару, калі пра любога размаўляем. Таму што там сістэма хоча перамалоць чалавека, зрабіць з яго паслухмянае, ціхае цялё. Вывозили меня с автоматами, мне заблокировали мобильные телефоны. Вот. Карцей, начальник тюрьмы меня попередил, чтобы я не размовлял тут. Вот. Но я, бачите, я человек упарты, я приехал сюда, как, ведаючи, что тут есть СМИ. Хотел бы, ну, коли есть питание, охотно скажу, что там было, что было. Что было? Меня принимал начальник тюрьмы Сергей Карпович майор и звольнял так само вот его. Два раза на меня наезжал, не хочу ли я там добавки. Я же уже пуганный, меня же столько пугали. Перед затриманием уже было бачно, что как бы закручивается вот такой сценарий. Газета пропоновала мне съехать в Польшу. Вот. Я встречался с главным редактором, была размова вот про то, как я съехал. Но я отмовился, потому что все-таки я адчуваю все, ну, што я адсюль, я з гэтай землёй звязаны, я неяк у гэтым кантэксце жыву і не хачу нікуды з'язджаць. Андрэй рыхтаваўся ў той дзень ехаць на тэлемост з Еўрапарламентам. Са сваім калегам па звёнску палякаў яны вечарам паехалі самаходам. Як потым уже аказалася, іх затрымалі раз, яго папярэдзілі, паказалі яму падпіску, што ён не выязны, якую ён адмовіўся падпісваць. Яго затрымалі і ўжо не адпусцілі. Было бачно, что судзі нічога не вырашае, ну что все ідзе з гары, следчы нічога не вырашае, все просто, ну, ручное кіраванне ідзе просто, скажем, з Мінска по гэтай справе. Ось. Яны дакладна ведаюць, што я не вінаваты, не здзейснен ніякае злачынства, але вось яны мяне асудзяць. Калі мяне ввялі вось на апошняе слово, прочитал Библии, не мечите бисер перед свиньями, то не маю чего вам сказать.